Тише, тише, не надо, не надо. Ну, мы же не будем про политику. Мы вне политики. Ой, девочка, и правильно. У дзяцінстве распівалі каньяк. Я ничего про это не ведаю. 3 чарапахі мне, Нет, паветраным там была такая шарбам. ситуация, а мне можно не платить. На што самае бессэнсоўнае вы спускалі грошы? До Орши доехать 3 рубля. Может быть, дзесьці прагнуцца трошачкі. А нам теперь чего? Кабак назад возвращаться, что ли? Я, калі рыхтавалася да інтэрв'ю, са здзіўленнем зразумела, што вам 53 гады. Ну, так. Як у вас атрымаецца так добра выглядаць? Таму што я памятаю, калі я была зусім такой, на першых канцэртах, і вы і тады, і зараз выглядаеце аднолькава добра. Перастаньте, не выспаны. Ну, а калі... Стомлены, не выспаны. Але калі сур'ёзна, вы неяк, там, я не ведаю, здаровы жыцця, там, штось... Нічога такого, наогул. Нічога? Не. Да не, я ж не вельмі добра выглядаю, чого? А хто фарміруе, сочыць за вашым іміджам? Вы былі і брюнетам, і бландзінам, і дрэды, і все, што толькі... А, нават аголеным вы выходзілі на сцэну. Ну так. Хто все гэта прыдумляе? Неяк яно само придумляецца, мне падаецца. Ну, у вас Ну, ёсць гардеробная, як ведаеце, там рок-зоркі? Ну, нешта вісіць у гардеробнай, безумоўна. Але хто придумляе? Нават вот такія... Я ў тупіку зараз. Хто придумляе? Неяк яно само придумляецца. Ну, вы самі прыдумалі сабе дрэды зрабіць? Шакіравалі ўсіх у лідзе? Ты не шакай, ты не шакай. Ты не шакай, шакай не достала. Я вельмі давно хацеў сабе зрабіць дрэды, і все неяк не выпадала, тому што... Ну, неяк не выпадала. Па-першае, это доўгі працэс. Як высветлілася потым, это вельмі балючы працэс, страшна балючы. І калі ўжо палова галавы заплялі, то ўжо позна адступаць. Хочацца адступіць, але ўжо позна. Дарэчы, яшчэ балючай расплятаць гэта ўсё. Там зусім ужо просто гамон паўнейшы. Вось. Ну, і на гэта трэба час, на гэта трэба імпэт, унутраныя жаданні. І пастаянна нешта, ну, зараз не час, зараз не тое. Потым неяк, вось, якраз гэтыя зоркі супалі, мы з Янай паразмаўлялі і вырашылі, што, ну, я папрасіў, можа, пашукае, она знайшла Дрэдзіста? майстра, так. І гэты майстарка. Яна так досыць прафесійна і класна запляла. Ну, так, мы прыехалі ў Ліду, і там все, Гэта было нечакана. Но большасць кансерватыўнай публікі, як заўсёды, сказала, што як это, што за лухта, не падыходзіць, зусім не пасуе. Цяпер, як звычайна, ўсё наадварот, цяпер вось я граў не так даўно у Лабадзенкі на курсах «Мова на нова», падышла, прабачце, калі ласка, бабуля, ну, сталая жанчына падышла ў гадах, ва ўзросце, і сказала: «Слухай, ну такая у цябе мінулы раз была класная прычоска, навошта ты яе змяніў?» Я паслухала ваш новы альбом, песня «Аперацыя адукацыя», дзе там ёсць такая фраза «Аперацыя адукацыя адгукаецца до конца жыцця». Я хочу спытаць... Крышечку па-іншаму словы там располагаюцца. Паправце мяне. До конца жыцця адгукаецца. Ну, каб рыфма была. Так, Мне ўпікалі, што Вольскі ўжо зусім дакаціўся, рыфмуе «аперацыя адукацыя», но ніхто ж не глядзіць, што рыфма ёсць адукацыя, адгукаецца. Досыць філігранная. Ну ладно, не істот. Иди до дошки, и крем заигрей, дай. Кажи, что можно, роби, что треба. Операция, адукация, до конца життя адгукається. Як для вас адгукаецца ваша адукацыя савецкая? Як вы ўсё ж такі сталі свабодным чалавекам пры савецкім укладзе жыцця? Савецкая адукацыя, я так разумею, што я ставіў заслону гэтым усім ідэалагічным розным рэчам, якія былі ў школе. Проста, дзякуй Богу, я пасля 8 класы пайшоў у мастацкую вучэльню, а там уже ніякай ідэалогіі блізка не было. Это была досыць вольная і вольнадумная на той час навучальная установа, там людзі з дрэдамі хадзілі на той час, і з завушніцамі, і ў мятліках. Таму досыць было такое, наогул, дух такі вольнадумства прысутнічаў заўсёды там. Вось, ну і там
мы адвучыліся і вось гэтая мастацкая адукацыя, она, між іншым, адгукаецца вельмі добра ўсё жыццё. А школьная, ну, я школу ніколі не любіў, савецкую нашу. Каб мяне мама аддала ў спецшколу якую-нибудь з ангельскай мовы, то нормально было б. А так яна мяне ў простую кудысьці паслала на раёне. Ну, вось я туды адхадзіў, так, ну, не вельмі не падабалася ўсё гэта. Хаця збольшага нічога вучыўся, асабліва першыя гады. Пад 8 класу, конечно, ўжо скаціўся, там, як звычайна это бывае. Але ну, я не скажу, што может быть, я ставіўся, правда, нейкую абарону ад этой ідэалагічнай савецкай адукацыі. Ну, не адгукаецца кепска. Ну, у вас была такая рэч вельмі характэрна, мне падаецца, да беларусаў, не толькі для беларусаў, нават для проста людзей, там, якія нарадзіліся ў Савецкім Саюзе, ці адразу пасля не высоўвайся, маўчы, Ну, не лезь. Ну, мне мама казала, навошта табе такія валасы? Што ты робіш? У нашым грамадстве трэба не адрознівацца. Хаця она сама была і ёсць прадстаўніком творчай прафесіі. Тым не менее, она казала, у нас так не трэба, ты навошта ты вось робіся заўважным? Ты ж робіся заўважным не толькі для такіх звычайных людзей, а і для тых, для кого не трэба рабіцца заўважным. Ну, я это ігнараваў, у меня быў юнацкі максімалізм, дух пратэсту, таму мы все хадзілі з такімі валасамі. Вам пісалі заўвагі ў дзённіку за гэта? Не, ў школе я яшчэ з такімі не хадзіў, это уже потым у вучэльні. А ў вучэльні ніякіх заўвагаў у дзённіку ніхто не пісаў, это, ну, ходзіш і ходзіш, ты ж мастак там. А адно, што, безумоўна, мы ўсё думалі, калі мы перайшлі ў вучэльні на беларускую мову, мы ўсё думалі, як называць военрука. Ну, мы вырашылі, што военкір. Неяк так это крышачку неяк коўска гучала, военкір. Тым больш, што тады кір абазначала, што это алкагольны напой. Ну, тады, так, это, ну, 80-е, это быў сленг такі кір. Кіраць, кір. А, окей. Вось, а военкір таксама неяк так гучала. Ну, мы называлі таксама іранічна военкір. Вось ён ставіўся рэзка адмоўна да нашага выгляду. Дзякуй Богу, военная падрыхтоўка была не до конца, не до самого конца. Ну, я з Демідовічам яшчэ нічога, а вось трэці наш удзельнік, гітарыст Уладзя Давыдоўскі, ён быў пад пагрозай двойкі, і нас шантажаваў гэты военкір наш, Ефім Ігнацьевич, он нас з Олегом Демідовічам запрасіў да сябе і сказаў, ну вот вы, ладно, вам все равно тройка, я вот ставлю там, вы пропускали шмат, вот там, где были пропуски, я не поставил, что вас не было. Я просто покинул вольную клеточку. А зараз я в этой вольной клеточке ставлю 2, 2, 2 и 2. У выніку атрымліваецца у тебе Вольскі 3, ну ладно, 3, у тебе Демідовіч таксама, ну ладно, 3, а вашаму сябру. А што мы павінны зрабіць, запыталіся мы. И он говорит, ну вы повинны сыграть, вот 23 февраля будет вечарына у нас, вы повинны сыграть песню. Патрыятычную. Якую-небудзь про то, як добра служыць у войску. Ну, мы ему сыграли, он ему поставил так само 3, тады Давыдоўскому. Ну, мы сыграли там такую песню с подоплёкой. «Машина часу» была такая ироничная песня. Называлась «Я с детства выбрал верный путь». Мне форму новую дадут, научат бить из автомата. Когда по городу пройдут, умрут отцовести ребята. Такие здзекі з вайсковай службы, в принципе. І ён сказаў, што я мушу адслухаць тое, што вы будете играть перед гэтым. Ён адслухаў, сказаў, прекрасная песня, хорошая. Ну, отыграли, поставил тройку, и на этом скончились наши проблемы с этими волосами, потому что у нас были настолько серьезные, что мы тут коротко стриглись, а сзади у нас были такие хвосты, мы просто заправляли под кашулю, под спинжак, и покольки мы типу мастаки, мы заматливались такими шаликами, и так ходили, а там, ну, как бы ничего и нема сзади. А большасць дзяцей савецкіх пісьменнікаў атрымалі ў спадчыну шыкоўныя кватэры. Наколькі мне вядома, вы пачыналі свой творчы шлях, жывучы ў інтэрнаце. А ў апошніх інтэрв'ю вы расказвалі пра тое, што ў вас няма жылля, вы здымаеце ў мінскую кватэру. Як так выйшла? Шыкоўныя кватэры атрымалі дзеці пісьменнікаў. Ну, як шыкоўны па мерках, там мінску, ведаеце, там, я не ведаю, дом на Мяснікова, на Кальварыйскай, Карла Маркса, Энгельса, все гэтыя цудоўныя імёны. Я не ведаю. У інтэрнаце, не, я пачынаў кар'еру, творчую кар'еру, жывучы
З мамою нормальні хрущовці. Паколькі я досить рано пачаў сваю музычную кар'еру. А потым пэўны час я жыў, 10 гадоў цэлы, я жыў у маласямейцы. Это не зусім такі інтэрнат. Это нормальная кватэра з усімі выгодамі, нават палутарная, можна сказаць. Вось. Но это было на ўскрайку гораду на вуліцы Матусевіча. Цяпер это уже, канешне, цэнтр, бо там далей уже каменная горка. Далей там была раней просто нейкія дрэвы раслі, да Кунцевшчыны нічого больш не было. А цяпер уже там гіпермаркет і ўсё. Ну і нічога, неяк. Спачатку мне было, калі я туды перасяліўся, неяк было няёмка, я ж тыпу цэнтравы з Карастаянова, з бульвара. До центра ехать 10 хвилин, а тут я недзе на Матусевіча. Ну, потым нічого, ну і што? Тым болей, калі у цябе ёсць машина, можна ездзіць туды-сюды. Но вы казалі ў адным з інтэрв'ю, што вы сваю кватэру, якую пакінула вам бабуля, ледзь не прадалі, таму што у вас нейкія былі пазыкі. Я прадаў. За выпуск Давялося яе прадаць. Гэта была памылка, хутчэй за ўсё, бо я яе прадаў якраз да гэтага шалёнага ўздыму коштаў на кватэры. Мы з гэтай не маглі ніяк разблытацца з гэтай крамамбулі, бо мы пазычалі вялікую суму на запіс у Польшчы, і мы думалі, што мы адаб'ем гэта з мільённых накладаў дыскаў, а якраз так атрымалася, што калі мы выпусцілі альбом, сам фармат кампакт-дыска пачаў сыходзіць, і атрымалася, што мы мільён не прадалі, мякка кажучы. Ну і там пастаянна віселі нейкія там такія хвасты у выглядзе некалькіх тысяч $, якія трэба было перапазычаць, браць пад адсоткі, штось аддаваць. Ну і давялося, урэшце, бабуля мне адпісала сваю кватэру. Я думаў, вырашыў, ну ладно, тады. І толькі я прадаў, і праз палову года ўжо там, я думаў, настолькі ўсё узвінцілася, што, канешне, можна было такіх, ну, неістотна гэта было і скончылася. Затое я пачаў спакойна спаць па начах і не прачынацца сярод ночы, дзе ўзяць 2000. Хочу вернуться до вашей семьи. Ваш бацька, дзядуля, знакамітыя беларускія пісьменнікі. Ёсць розныя згадкі пра вашага дзядулю, пра ягонае супрацоўніцтва або не супрацоўніцтва з НКВД. Ёсць згадкі мастака Ціхановіча, які сцвярджаў, што ваш дзед праводзіў вобшук у кватэры Коласа. Такое магло. У Коласа? Вольскі рэзаў брытвай падушкі, і Колас пытаўся: чаго ж ты шукаеш, Віталька? Я табе не Віталька, адказаў той. А якім годзе это было? Ну, мне складана зараз сказаць год, але гэта з аднаго боку. А з іншага боку, ваш дзядзька прыгадвае, што для бацькі былі сабраныя клункі на выпадак, калі за ім там нечакана прыйдуць. Так. І тое, што бацька казаў сваім дзецям, што галоўны вораг Юзік, ну, маючы на ўвазе Іосіфа Сталіна. Вось усё ж такі тэма рэпрэсіяў у вашай сям'і абмяркоўвалася? Ну, безумоўна. Мой дзед служыў ЧК у 20-х годах. Але ў 30-х ён уже нідзе ў такіх, он уже быў на навуковай працы, ён быў пэўны час дырэктарам, наколькі я ведаю, Вітэбскай мастацкай вучэльні, дзе выкладалі это нашы все выдатныя мастакі. І там жа вучыўся Васіль Быкаў, мой бацька. Там вучыўся з ім разам. Здаецца, в адной групе нават. Ну, можа быць, нешта не зусім дакладна. Вось. Ён у 30-й уже этим нічым не займаўся. Канешне, былых чекістаў, можа быць, не бывае, но ён незадоўга да смерці мне сказаў, што ён адмыслова мяне паклікаў да сябе і сказаў, што не думай, на мне нічого такого няма. То есть, ну, ЧК, это романтика была, рэвалюцыя, ўсё. Ён займаўся рознымі этими чекістскімі справамі, там, не ведаю якімі. Ну, такімі непрыемнымі, безумоўна, справамі. Але калі пачаліся это вялікія чысткі і ўсё гэта, то ясна, што ён сам сядзеў на валізках і ўсё чакалі чорнага ворана, калі прыедзе. Бо тады ён у даклад, вось гэта дакладна, што ягонае прозвішча ўваходзіла ў даклад Панамарэнкі, вядома. Што яго тройчы, ледь не тройчы выкрэслівалі з нейкіх спісаў, так? Гэта я нічого не ведаю. Я ведаю, што дакладна ў панамарэнкаўскім дакладзе ён прысутнічаў. Што вось гэта, Вольскі. Як думаеце, чаму яму пашанцавала? Не уяўляю сабе. Не ведаю. Розны там збег абставінах быў. Я проста не ведаю, чаму ён
скончыў пісаць драматургічныя творы, бо вельмі класныя п'есы ў яго, асабліва Несцерка. Можа быць, таму, што небяспечна было п'есы пісаць такія, бо ў любой п'есе ў казцы можа быць падтэкст знойдзены. І ён перайшоў на такі натуралістычную прозу пра прырода, жывёлы. Пришвином його називають. Такое больш спакойнае. Такое, ну, Сеттен Томпсон, можа быць, і не Пришвин. А як ви думаєте, ці варто у Білорусі відкрити архіви? Ну, чому влада з одного боку каже, що вони не хочуть відкривати архіви? Тому що нібито нащадки репресованих почнуть помстити нащадкам тих, хто там цкавав, здавав, розстрілював. Ось як думаєте, коли б відкрилися архіви, як би білоруси себе поводили? Па-першае, неабходна гэта все адкрыць. Герои не помирают, яны нас не покидают. У свете золотые лжи. Герои не помирают, яны в души нам зазирают, и в душах протягивают жизнь. Як бы паводзілі сябе? Спакойна, я думаю, паводзілі. Я думаю, ніхто б не помсціў. Я думаю, ну, гэта варта, людзям варта ведаць пра гэта, што тады адбывалася. Бо цяпер, калі такое нейкае каламутненькае, можа быць так, можа быць не, як пры гэтым Брежневе. Пра Сталіна лепей не гаварыць наогул. Тут таксама, ну, курапаты, курапаты, ну, рэстарацыя там нейкая ёсць. Ну, нейкая варта там стаіць каля рэстарацыі, ну, крыжы там стаяць. Ну, дзяржава паставіла нейкі монумент. Но пра гэта ніхто нічого не гаворыць. Ну, гэта ж абсурд. Наогул гэтай уладзе трэба было б пакаяцца за тое, што яны зрабілі. Таму што тое, што было ў Нямецчыне, то яны пакаяліся. У нас ёсць сябры з Нямецчыны. Мы ведаем, як там у школах праводзяць гэтую працу. Наогул я там правёў некалі ў Берліне месяц на курсах нямецкай мовы, і по тэлевізіі штовечар паказвалі пра вялікі дакументальны фільм з працягам пра злачынствы гітлераўскага рэжыму, пра то, як все там адбывалася, дэталёва гэта ўсё вельмі. Таму што гэта, ну, трэба ведаць, трэба разумець, што было, што гэта не, каб гэта не было, як у нас романтызацыя гэтага сталінскага часу. Што вы адчуваеце, калі зараз бачыце партрэты Сталіна ў горадзе? Ну, там з партрэтамі выходзілі на некаторыя там акцыі, прысвечаныя там бліжэй да Дня перамогі. Ну, шкада гэтых людзей проста. Вельмі шкада гэтых неразумных, недалёкіх і бедных людзей. Раскажыце пра сваю вёску. Вы ў апошніх інтэрв'ю шмат прыгадваеце, як вам там класна праводзіць час, але вы ж чалавек гарадскі, наколькі я разумею. Як вас туды занесла? Ну, быў такі час, калі усе гарадскія людзі, напрыклад, Владзімир Барысавіч Чаблінскі, наш колішні і цяпер час ад часу канцэртовы дырэктар-пракатчык, пачалі купляць у вёсках хаты. Гэта была такая романтика, так было цікава. Все такі гарадскія, можна выехаць на выходнае, можна і на месяц, можна выехаць туды, калі няма асаблівых справах, там аказваецца так вельмі цікава, вельмі такая прырода класная. Ну, потым все па меры магчымасцяў пачалі нейкія перабудовы рабіць. Хтосьці больш часу пачаў праводзіць менавіта на этом там, на пленэры. Хтосьці не вытрымаў, хтосьці прадаў, хтосьці вярнуўся назад у горад. Ну, мы паміж гэтым і тым знаходзімся. Ну, але ж там не проста ты там жывеш, адпачываеш. У вёсцы трэба рабіць, я не ведаю, там, касіць, даглядаць. Это все патрабуе некага там, ну, гарадскому, я уяўляю чалавеку гарадскому, які там касу ні разу ў руках не трымаў. Можа быць, і не проста. Я ж бензатрымер, так званы, цяпер. Ясна, што гэта непрыемная праца, што ты ідзеш горача, ты ідзеш ўсёй этой амуніцыі, з забралам, і саляркі пах. І все гэта так. Ну, ёсць адмысловыя прылады, каб не асабліва адчуваць саляркі пах. І ты ідзеш, і все это як там тэрмінатар вырызаеш. Ну, альбо сусед дапаможа. Ваша вёска такая жывая? Там ёсць мясцовая, альбо там ужо все скупілі мінскія, якія толькі як лецішча прыязджаюць? Дзякуй Богу, там усё менскія не скупілі, але ёсць там пару участкаў, якія скупілі. Мясцовыя, ну, жывуць улетку ажывая, безумоўна, калі прывозяць унукаў бабулям. Усе бегаюць там, на роварах ездзяць, носяцца. Ну, зараз узімку, ну, некалькі бабуляў жыве.
один, ну, некалькі, вёска і так невялікая, і тупіковая, там няма ніякай. Гэта дзесьці каля Ракава, так? Так, каля Ракава і каля Івенца. Ну, Святыя месцы Беларусі. Папулярны Меншыкоў-Воложанскі раён. Я вычытала ў інтэрв'ю вашага дзядзькі, ён узгадвае, як яны з братам, то бок вашым татам, у дзяцінстве распівалі каньяк. Аднаму было 7 год, Я нічого про це не ведаю. другому Мне не 12. Другому 12. І нібыта ваш бацька старэйшы казаў малодшым, што ты бацькам там не расказвай, але пад каньяк добра пішуцца вершы. Я хочу у вас спытаць, у колькі год вы паспрабавалі алкаголь? Памятаеце? Так. 16 мне было. Вы былі ўжо дарослы хлопец? Мы были на Бульбе. Ну, ранее отправляли Вы студентов яшчэ на заспелі Бульбу. той час, так? Так, а теперь не отправляются уже. Ну, гарадскіх ужо не. И правильно робят, потому что это мало у гэтым сэнсу отправлять студентов на Бульбу. Ну вось, і мы працавалі, чамусьці уладкаваліся на кухню, бо я мог уже тады гатаваць. І запыталіся, хто можа, кажу, я магу. Ну і Уладзя Давыдовскі са мной таксама туды прыбіўся, ён просто гарбату варыў. А я, ну, штосьці мы там гатавалі, карацей. Ну і вырашылі схадзіць заадно не толькі хлеб набыць у краме ў суседнюю вёску, а можа быць набыць і віно якое-небудзь. Раз уже мы там сидим на этой кухне вечером. Но мы набыли, досвід був досить такий неприємний. Ну і віно, відаць, було не Вино було малинове, ну щось таке, солодке. Да, нечто було зовсім не вельми. Малиновое вино. Мы пили с тобой когда-то хмельное вино любви. Ты пьешь без меня теперь. Ви п'яним виходили на сцену хоч раз? Так, Які гэта адчуванні? мерзотне абсолютно. Як ви, ну, мені заўсёды цікава, тому што некаторыя, там, асабліва рок-музыканты, лічаць гэта, ну, летні, там, абавязковым атрыбутам, хваляванне здымае. Не, гэта распуста. Гэта было пару разоў, мне сорамна вельмі за гэтыя рэчы. У вас увогуле былі калісьці праблемы з алкаголем? Ну, такія прям праблемы, калі вам Сур'ёзныя такія, калі ты кладзешся пад кропельніцу і кроў, пераліваць такіх ніколі не было. Не. Ну, вы ў інтэрв'ю так збольшага ўзгадваеце, што вы любіце так узяць віно, сыр і уявіць сябе Ну, ў у розных Гішпаніі. перыядах жыцця по-рознаму. Бываюць і чысткі, бывае, што люблю віно, сыр, так. Французская стылістыка ці італійская. Чабата, сыр, віно. Ну, гэта ж класна. Я чытала хронікі вашых гастроляў. Хачу, па-першае, спытаць, вы ў галаве трымаеце, колькі у вас увогуле было за ўсё жыццё канцэртаў? Ёсць у вас Не, лічба? так які сэнс лічыць канцэрты? Все равно это будзе адрознівацца ад гурта якого-нибудь, ну, Rolling Stones. It's fantastic. Таму, Планка, так? я не ведаю, не в 10 нават разоў, 100 разоў меней будзе. І я прачытала ў адной з хроніцы, як вы прымірылі ў Пінску непрыміральных ворагаў, на ваш канцэрт прыйшлі нефармалы і скінхеды, таму што ўсе любілі НРМ. Можаце прыгадаць вось такі самы, я не ведаю, запамінальны, як з пункту гледжання трэшу, так і з пункту гледжання прыемных эмоцыяў канцэрт? Ну, канцэртаў шмат было. Трэш, таксама трэшу колькі хочаш было на гэтых канцэртах, таму што, ведаеце, у нас не заўсёды выконваецца райдер, мякка кажучы, і ты прыязджаеш, і там стаяць там дзве калёнкі. Ты гаворыш, што гэта, як это мы можам тут іграць, а табе гаворыць дырэкцыя ДК. Знаете, что Дорофеева приезжала и прекрасно играла тут. Такая наша под фанеру. Ничего не знаю, давайте. Так что бывает розный трэш. Вот тым ліку агра-трэш. Які быў такі трэш? Ну, неяк мы выступалі ў Воршы, а там, я не ведаю, чаму ў Пінску нейкія скінхеды. Гэта я не памятаю. Але я памятаю, што ў Воршы мы калісьці даўно ў 2000-м, здаецца, ці ў 99-м. 2000-м, уже альбом «Три черепахи» выйшаў. Мы приехали, ну а там якраз это РНЕ было, бо там близко Россия, это популярная была плынь. И они пришли, и они бедные спробовали нас перекричать помеж песнями. Но у нас же стояла панорама, это ж стена гуку, и они нечто там «Слава России» спробовали кричать. Ну, достатково один аккорд взять, как «Славу России» всю тут размывала хвали этой гуковой. Так что они покричали, поспробовали покричать, потом так
Не побили их? А навошта іх Белорусские біць? националисты. Навошта іх біць? Сэнсу. Яны там як мышкі што-то крычалі, потым пайшлі сабе на вуліцу крычаць. Вы даеце карпаратывы до гэтага часу? Ну так, а чаму не? Хто вас звычайна запрашае? Ну, які сегмент, які найбольш запрашае, так? Айцішнікі, безумоўна. Якая гэта аўдыторыя? Дасведчаная. Аўдыторыя, якая ведае рэпертуар, якая, ну, яны, бывае, нейкія, нават складаюць свой сет-ліст, пажаданні нейкія, каб выкананыя былі тыя ці іншыя песні. Нормальна. Можаце ўзгадаць які-небудзь, я не ведаю, самы угарны карпаратыў? Угарны карпаратыў, гэта калі ты іграеш у Мінск-арэне, там 3-4 тысячы калбасіцца, як на нармальным супер-рок-канцэрце. То бок вас запрашалі на карпаратыў, які праходзіў у Мінск-арэне? Так, і не адзін раз. І там адзін раз было 6 тысяч, а другі раз 3,5. Што гэта за кампаніі, можаце назваць? Не, ну навошта называць? Ну это все IT-кампаніі. Такія вялікія, вядомыя ва ўсім свеце. Родам адсюль якія. Колькі каштуе карпаратыў Вольскага? Ну, што? Ну, давайте скажем, там, якая сума вам падасца смешнай? Пра гэта не гаворыцца ў інтэрв'ю. Пра грошы ўвогуле не гаворыцца ў Не. інтэрв'ю? Чаму? Ну, не прынята. А чаму, да рэчы, у Беларусі не прынята гаварыць пра грошы? Вы думалі пра гэта? Ну, наогул у свеце не прынята казаць пра тое, колькі вы каштуеце, ваш выступ колькі каштуе. Это не прынята. Не, Таму ну, што я, па-першае, зоркі сусветныя спакойна расказваюць пра па-першае, свае ганарары, я не мушу пра гэта казаць, таму што ёсць... камерцыйная таямніца. Ёсць людзі, якія займаюцца фінансавым бокам. Я не займаюся. Я займаюся творчым бокам і там некаторымі іншымі рэчамі. А ці выкарыстоўвалі вы нейкім чынам сваю папулярнасць? Я чытала, што... Так, выкарыстоўваў, канешне, выкарыстоўваў. Раскажыце. Ну, напрыклад, у стасунках з ГАІ я выкарыстоўваў. Альбо з памежнай службы, ці з мытнай службы. Як гэта адбываецца вось практычна? Вось вас спыняюць, Лявон Артурович... Ну не, вас спачатку... Артурыч мяне называюць. Артурыч. Вы што, не ведаеце гаішніка? Да, правильно. Ну что, Артурыч, там превышаем, почему там нарушаем, почему не убедились? Тут я кажу, вось ёсць такі дыск, можа быць, паслухаеце, вось гэта, то есть, ну, звычайна прыхільна ставіць. Да беларускай мовы, дарэчы, прыхільна ставяцца гаішнікі збольшага. Прынамсі, все, з кім я меў стасункі, прыхільна ставіліся. А яны вас адразу пазнаюць, ці вы там кажаце... Па-рознаму бывае. Ці вы кажаце, вы што, не ведаеце, хто я такі? Не, ну што, я не такі нахабны. Як вы маглі мяне Я не такі нахабны. Як вы пасмелі? Не, я так досыць карэктна все это кажу. Один раз не спрацавала, давно было на золку, гадоў 10, ці болей таму. Я з гэтым дыскам, і на гэта адказаў афіцэр, што сказаў, слухайце, ну трэці раз уже это немагчыма. Хочу спытаць у вас пра нефармальны гімн Беларусі, песня «Тры чарапахі», якую спяваюць нават беларускія піянеры. Не было Галілея, нікога Марлея, не было Сальвадора Далі. Што вы адчуваеце, калі вам трэба яе спяваць, можа быць, у 1100-500 раз? Ну тут ёсць такая рэч, ты праходзіш спачатку праз тое, што песня папулярная, і табе это падабаецца, потым праз тое, што табе ўжо этой песні не падабаецца, таму што ты мусіш яе 1000 раз выконваць, потым ты да этого прызвычаіваешся, і табе зноў падабаецца эта песня. У вас які зараз апошні? Апошні. Ну потым штосьці ж змяняецца, яна ж не гучыць дакладна так, як яна гучала ў 99-м годзе падчас стварэння. Нешта мяняецца, яна там удасканальваецца. Ці проста робіцца такое крышачку пераасэнсавання. Каб яна больш актуальна для гэтага часу гучала. Ну вось, дарэчы, фраза «ты не чакай, чаканне дастала». Яна... У 2006 годзе на плошчы она была. Адно слово для плошчы гэтай прыдумалі. Гэта вы придумалі ці Так. гэта... Ага, гэта вы придумалі. Так. А вы думали, это народ подказал? Ну, бывае ж такое, Прыгожая ведаеце. легенда, давайте будем прытрымлівацца гэтага, што это народ падказаў на плошчы, моладзь падказала, студэнты, і я просто взяў на ўзбраенне. Так і было. Вы калі-небудзь чулі, як выконваюць чарапах, я не ведаю, дзесьці ў двары, у Так. пераходзе, вулічныя музыкі? Так. Што вы адчувалі? Ці не хацелася вам падысці сказаць, ведаеш, тут трохі не так? Hey, la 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 la, ты не чакай,
сюрпризів не буде. Пару разів хотілося. Яны, звичайно, яна высокаватая, не для ўсіх вакалістаў она падыходзіць. Таму яны, звычайна, транспануюць ніжэй. Ну, каму як падыходзіць. Вы ўвогуле, калі бачыце вулічных музыкаў, спыняецеся, даеце грошы? Звычайна даю. Як салідарнасць. Ну так. Некалькі год НРМ быў пад забаронай. Былі немагчымыя абсалютна канцэрты. Мне цікава, ці адчувалі вы ў той час крыўду, што некія цёткі з начосамі, дзядзькі з начосамі вырашаюць, што... Дзядзькі не з начосамі, неправда. Ну, з лысінамі, за чосамі. Дзядзькі акуратна там назад. Ну, што вот гэтыя цёткі і дзядзькі вырашаюць, што вам, рок-зорцы, жывой легендзе, вось, нельга выступіць. Крыўдна было вам? Першы раз мне было страшна крыўдна. Крыўдна, дэпрэсіўна, фрустрацыйна. Я нават хадзіў па нейкіх там кабінетах, нешта спрабаваў высветліць, дурань. Бо это ніколі не вырашаецца ні ў якіх кабінетах. Потым я зразумеў, што ну, першы раз ён жа быў такі лайтовы збольшага. Тады можна было ў рэстарацыях іграць, у графіці можна было іграць. У нейкіх маленькіх клубіках, месцах такіх невялікіх можна было іграць канцэрты. Асабліва это не адсочвалася так моцна. А вось другі раз уже было зусім такое. Ну, у вас была крыўда толькі на ўладу, або і крыўда на грамадства, таму што... Паступова яна перарасла, гэта неадэкват быў. Што паступова крыўда на ўладу перарасла ў крыўду на грамадства, якое ў гэтай сітуацыі склала Просто рукі прыняло? і просто, ну, нармальна. Толькі што было такое фанства просто павальнае, то есть тысячы людзей і ўсё, а тут забаранілі, ну, ладно, будзем в інтэрнэце слухаць, атрымліваецца. І я вельмі тады крыўдаваў, гэта неправільна. Бо варта было просто зразумець працэсы. А я крыўдаваў на людзей. Потым, калі давялося ісці да Праляскоўскага, пра што я шкадую, то гэта было таксама. Ну а што рабіць тады? Калі нават ні палітыкі, ніхто нічога тут не робяць, народ таксама не выходзіць на дэманстрацыі. Не перакрывае Чамусьці вярніце нам нашу музыку, што такое. Шчыра кажучы, я думаў, што ну нешта такое нейкае хоць лёгкае хваляванне будзе. Там былі проста ініцыятары, некалькі чалавек з маладога фронту, якія там займаліся. Ну, конечно, ніхто ім не даваў ніякай веры і сур'ёзна не ўспрымаў. Яны штось накіроўвалі, там кудысьці пісалі, ім там адпісвалі там нешта. Потым я, калі ўжо гэта датыкнулася крамбамбулі, этой забарона, хаця з крамбамбулі там па-іншаму атрымалася. Там не палітычнае было рашэнне, там разборкі сярод эстрадных наших карыфеяў былі. Праўда, што там з ЮНЕШ гэта была сітуацыя, што яе дзялілі крамбамбуля і славянскі базар. І вы прайгралі славянскаму базару. Так, ну гэта яна вырашыла, безумоўна, яна вырашыла на гонар славянскага базару. Але там была яшчэ такая непрыемная сітуацыя, звязаная з карыфеямі нашай эстрады, які там пачалі бегаць да міністра культуры, да як это так, да што это такое там адбываецца. І таму мы пад пільную увагу патрапілі з крамбамбуляй тады. І раз мы патрапілі, то трэба было забараніць. І тады я пайшоў да намесніка міністра культуры, паўтаруюся, дурань быў. Пайшоў, быццам бы ён штосьці там разбярэ в этой сітуацыі. Ён мяне тады сказаў, ну, з вами выйдзе наш там клерк на сувязь. Са мной звязаўся такі хлопец, быццам беларускай арыентаваны, які там працаваў таксама. Ён сказаў, это не наша кантора, ты зразумееш, што мы тут нічого не вырашаем. Вы же все понимаете. Это же адміністрацыя прэзідэнта. Я кажу, ну і што, а што? Ну, я туды ўжо не пайду. Не, ты можаш схадзіць. Толькі ісці трэба не да адной цёці, прозвішча не буду зараз называць, потому што яна неадэкватная. А вось да аднаго дзядзі, да якога мы потым пайшлі, да яго можна сказаць, ён больш-менш там... Ну, я зразумеў, што для мяне это ўжо... Ну... Вот этот Праляскоўскі больш-менш дзядзя? Так. Я зразумеў, што для мяне это ўжо занадта ісці ўжо там кудысьці в адміністрацыю прэзідэнта разбірацца. Я плюнуў і на этом скончыў. Ну, але ў цэлым у вас не было думкі, што трэба, можа быць, дзесьці прагнуцца трошачкі, можа быць, дзесьці змяніць рэпертуар, там, не ведаю, такі абсент, там, ведаце, спяваць. Учора ці сёння яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад цёплым дажджом. Усё лето цемна і веры няма сабе. І ну, просто як бы там не нарывацца, да, каб атрымаць большую нейкую такое паслабленне.
Не было такої думки. Я патлумачу, калі брута дазволілі выступаць у мінскай Я арэне, разумею, до чого ви ведете, но... папрыходзілі людзі з чырвона-белымі сцягамі, арганізатары на маіх вачах вырывалі сцягі у фанатаў. Як бы міхалог, змагар, анархіст, і у людзей, у этой аўдыторыі, да, якую ён займеў толькі дзякуючы сваёй там, ну, грамадзянскай такой лірыцы, скажем, пафосна, так? Им указывают на место: тише, тише, не надо, не надо. Вот вы не думали, что не трэба там бел-чырвона-белыя сцягі, не трэба жыве Беларусь, тихо, спокойно, все нереально, нібыта ў сне, вось так вот, спокойненько проехать. Я не памятаю, ну, не было таких... Кампрамісы заўсёды нейкія прысутнічалі да гэтых забаронаў, тому што было такое, што прыходзіш на нейкую нараду, нейкую FM, і там, ну вы же понимаете, мы же не палітычная станцыя. Я кажу, ну ты говориш, а прычым тут гэта наогул, да чаго вы вядзеце? Ну, мы ж не будем пра палітыку. Я кажу, а з чаго вы вырашылі, што я сабраўся пра палітыку? Ну, а раптам там штосьці. Я говорю, не хвалюйтесь, не будем мы про политику. Это уже сам по себе компромисс. Потому что ты мусишь, по идее, сказать, видите, что до побачення. Какая политика? Что, мы будем про Трампа говорить зараз? Там, кто там тогда был? То это само по себе уже не вельми добро. Але тое, каб жыве Беларусь, альбо не выкарыстоўваць сцягі. Сцягі все равно не давали, калі мы играли. Ахова вельмі адсочвала, каб не даставалі сімволіку. Ну так, нават затрыманні былі. Ну, і таму гэта наўрад ці было мажлівым. Это яшчэ які-небудзь 97-й, а потым яны штосьці пачалі ставіць так хваравіта. І як толькі чалавек дастане, ну, мы, конечно, не казалі, перастаньце і схавайце, не крычыце жыве Беларусь, нічого не жыве. Ясна, што мы такого не рабілі. Ну, і тым болей зараз не збіраемся рабіць. Вы у 2006 годзе выступалі на, ну, так званых палітычных канцэртах, так? Тое, што было прымеркавана да выбараў. Плаціла вам апазіцыя за гэта канцэрты? Там в 2006 не, а раней мы играли на Бангалоры, там были эти марши свободы, то, ну, штосьці там джинсавая нейка хваля. Нешта там платили, я не памятаю. Ну, не, конечно, не такі нармальны, не поўны ганарар. Но часто выступали бесплатно так само. Калі нам падабалася ідэя, то мы полову, может, больше половы бесплатной, не помню зараз. А як вы лічыце ўвогуле, ну, для музыканта прымальная такая рэч падтрымліваць кагосьці там з палітыкаў? А чаму не? Мы вне палітыкі, як многія музыканты кажуць. Не, ну многія не, а многія у. Але з 10-го года вы сябе не атаясамляеце. Вы ўжо не падтрымлівалі там ніводнага кандыдата. Я не памятаю вашых канцэртаў там, прысвечаных гэтай тэме. Ну, там была такая ситуация вельмі коўская, было столькі кандыдатаў. Складана было вызначыцца. Ну, потым не все карэктна паводзіліся, шчыра кажучы. Не у кожнага была такая каманда, якая б... Ну, прынамсі, я лічу, што на прэзентацыі кампаніі бутерброды з чорнай ікрой — это уже перабор. Там... Перадамо прывітанне Владзіміру Некляеву. Не, гэта не пра не ў яго? Зараз не пра Некляева, гэта іншы быў кандыдат. Але яны таксама там любілі шыкануць. Так, там таксама нейкі там все крычалі грошы, там што все там вельмі фанабэрлівыя, таму што там гумовы бюджэт. Да, апошні раз гульнулі. Не было сэнсу туды лезці, нідзе мне падалося, мы вырашылі тады ні да каго не пад'ядноўвацца, каб... Тым болей, што частка нашай аўдыторыі была з гэтым, частка з тым, частка яшчэ з кімсьці там. І з кімсьці разам ісці значыла там... Ну, шмат было кандыдатаў някепскіх. Кагосьці аднаго сярод іх вызначаць. Карацей, я падумаў, што не варта. А вы па натуры чалавек такі... А Войцюшкевич мне сказал, і дарэмна. Да, Войцюшкевич падтрымаў Некляева. Зноў перадамо вам прывітанне. А под ранне, там, где зорная тиша, нас каханне, як дзяцей закалыша. Вы па натуры транжыра ці такі чалавекі копіць? Толькі не другое. Транжыра? Так. Все спусціць. На што самае бессэнсоўнае вы спускалі грошы? Бессэнсоўнае?
Ну, я не ведаю, пасля вы думалі, боже мой, што я нарабіў? Самае бессэнсоўнае гэта на тое в інтэрнэце набыць эфект для гітары, які звычайна каштуе 380 €, а там ён каштаваў 150. І было ясна, што не можа столькі каштаваць. І ўсё роўна я перавёў гэтыя грошы, а праз пару дзён это ўсё згарнулася, і знік сайт, і ўсё знікла разам, і наогул канцоў не знайшлося. Вас часта так падманваюць? Ну, не часта, але бывае. Просяць вас, Лявон, я трапіў у бяду, перавядзі А 5 рублёў. учора падыходзіў мужчына. Да Оршы даехаць, 3 рубля. Ну, мы далі, што рабіць? Трэба ж было даехаць да Ён Оршы. пазнаў вас ці проста? Не, не пазнаў. Просто трэба было да Оршы чалавеку даехаць. НРМ быў створаны 25 год таму. Так. О, нічого собі. Да, я вчора таксама падлічыла, так подумала, вау. Што павінна адбыцца, каб мы ўбачылі НРМ у поўным складзе з самымі зорнымі песнямі, на якіх мы выраслі у Мінск-арэне? Ну, хутчэй за ўсё нічого не адбудзецца, і гэтага не адбудзецца таксама. Таму Чаму? што вельмі далёка зайшлі ўжо, не сказаць антаганізмы, а далёка ўжо гэтыя берагі разышліся занадта. Уже няма нічога агульнага з большасцю з гэтых людзей, таму няма сэнсу. Проста для грошай збірацца я не бачу патрэбы. Но гэта тонкая рэч, гэта музыка, тым болей, калі гэта там 4 чалавекі. Просто сабрацца для таго, каб разава зарабіць нейкую суму, это будзе адразу відаць, это будзе непрыемна. Але столькі год вы былі разам, вы былі сябрамі, няўжо нельга дамовіцца? Ну, Дзеля нас? з некаторымі я не быў сябрам ніколі. З некаторымі быў і доўгі час вельмі. Нават разам раслі, можна сказаць. Ну, але яны прынялі, як гавораць у ўрадавых колах, прынялі рашэнне і вырашылі так. Раз яны вырашылі так, яны взялі на сябе гэтую адказнасць. Цяпер які сэнс назад адкручваць это ўсё? Калі назад, гэта ж банальна, але ў гэтую раку двойчы не выйдзеш. Ну, ведаеце, можа быць, не зусім Вот варта... вы глядзелі, скажыце, калі ласка, Стінг з Паліс досыць давно, але збіраўся, зноў яны рабілі такі тур. Это гурт, з якога ён выйшаў, якім ён быў бас-гітарыстам і вакалістам. Ён з імі праехаў, ён пасля этого сказаў, больш я з гэтым ніколі ў жыцці не буду іграць з гэтымі паганымі музыкамі. Ну, я не ведаю, ці варта гэта параўнанне. Начныя снайперы зараз таксама, здаецца, 25 год святкавалі, і там быў такі таксама у Сурганавай з Арбенінай гучны разрыў, але вось дзеля такога юбілейнага канцэрта выйшлі, пару песень праспявалі. Некаторыя спецыяльна дзеля гэтага прыехалі там у Алімпійскі. Вы не бачыце штосьці такога там, да, як аддаць даніну памяці, я не ведаю. Фанаты гэтага адназначна чакаюць. Я ўчора перачытвала каментары, гэта пытанне да гэтага часу хвалюе. Ну, рэюніён, напрыклад, Black Sabbath з Озі Осборном, гэта сур'ёзная рэч. Гэта сапраўды, вось, хадзілі нашыя сябры на канцэрт, сказалі, што просто клас. Старые, даюць уже такого класного, столькі энергии, так классно, и Озик такі весь у форме, он разом з імі. Хутчэй за ўсё больше это не паўторыцца, но это было классно. И это было так розгалас, все, так само прайшлі праз такія сваркі дзікія. Все это, гэта сусветны тур. А тут один канцэрт будзе, так? Ну, як дамовімся? Не, нема сэнсу. Збірацца, рэпетаваць, гераічна, там нейкія, не крыўды, а нешта прыгадваць, а вот ты гэта сказаў, скаціна, а ты вось гэта, навошта это ўсё трэба? Хай уже кожны ідзе сваім шляхам. Ці можа НРМ сёння без вас выконваць любую вашу песню? Або ёсць нейкія абмежаванні? Пакуль я ім дазваляю, можа. А вы ўвогуле нейкія аўтарскія атрымліваеце за свае песні? Так. Сур'ёзныя грошы? Не. Вы можаце хаця б прыблізна сарыентаваць? Шчыра кажучы, не вельмі памятаю. Гэта штосьці такое неістотнае для вашага агульнага бюджэта, так? Не. У 2004... У Беларусі. А дзе вы яшчэ атрымліваеце? Неістотна, у Беларусі. Так, у Беларусі. У Беларусі,
доляраў 100 там на месяц, не ведаю, не памятаю. Нешта такого, не шмат. А неякі быў падзел спадчыны, я не ведаю, НРМ, калі вы казалі, вот это можна, это нельга, 3 чарапахі мне, Нет, там была такая ситуация, что мы 2 альбома, «Три черепахи» и «Дом культуры», мы полюбовно, так мовіць, расписали калісьці. И ну там ясно, что розны ўнёсак. И так писали просто, ну давай этому подкинем просто, ну как, ну а то неприемная ситуация. Хай будет там так, ну, отсотки порасписываем. Вот эти 2 альбома, они расписаны, а все остальное там по-рознаму. У 2004 годзе... Ну, наогул, прабачце, гэта пытанне трэба абавязкова урэгуляваць, таму што там ёсць... Это джентльменская дамова? Была джентльменская, но потым не па-джентльменску пачалі сябе некаторыя людзі паводзіць, і трэба гэта урэгуляваць цяпер. Калі у 2004 годзе вы напісалі песню «10». Памятаеце такое? Так. Вы на той час разумелі, што настане час, калі трэба будзе пісаць песню 20, Гэта ці кашмар. нават 30, Ну, кашмар. ці бясконцасць. Но. Не, безумоўна, я не прагназаваў такого развіцця падзею, але ўжо тады было досыць ну, жахліва глядзець на эту сітуацыю, што 10 гадоў вось так, это досыць вялікі тэрмін. Я ж не думаю, што будзе потым 20-25. Я б так задумаўся, ці варта там заставацца ў этой краіне. Песня сканчваецца словамі «дзесьці калісьці наперадзе, можа быць, дзеці заменяць. Для гэтага трэба жыць». Вот вы зараз яшчэ верыце ў тое, што дзеці заменяць, ці ўвогуле там, ці гэта замяняльнае ўвогуле, ці можа хтосьці замяніць? Не, безумоўна, цяжка адказаць. Ну, дзеці жывуць сваім жыццём у сваім часе, так бы мовіць. Таму ясна, што так уже наўпрост дакладна замяніць цябе там ніхто не зможа. Але ваша дачка Адэля пачынае займацца музыкай. У інтэрв'ю расказвае пра тое, што яна бачыць сябе менавіта ў гэтым накірункам, хоча стаць спявачкай, артысткай. Што вы на гэта конт думаеце? Я думаю, што зараз пераддыпломны перыяд яна не займаецца музыкай. Ну вы верыце ў тое, што ў яе ёсць патэнцыял? Некаторы ёсць, ну, трэба займацца доўгую парту, тады можа быць што-небудзь яшчэ праявіцца. А пакуль што трэба вучыцца, яна вучыцца, і ну, зараз цяжкі перыяд, я кажу, дыплом в гэтым годзе, таму яна больш займаецца вучобай. Вы чытаеце яе інтэрв'ю, адсочваеце? Не ўсе. Я хочу працытаваць 2 моманты з інтэрв'ю, якія мяне здзівілі. І хацела б, каб вы это пракаментавалі, таму што гэта датычыцца вас. Мне нерэдка казалі, што маё цела не ідэальнае. Асабліва часта я чула гэта ў падлеткавым узросце ад членаў сям'і. Яны казалі, што я тоўстая, сцвярджалі, што мне трэба схуднець, бо ўсё гэта непрыгожа глядзіцца. Гэта, канешне, не была супержорсткая крытыка, яна падавалася як клопат пра маё здароўе. Вы сапраўды лічыце, што гэта клопат, што гэта было правільна? А вы лічыце, што это я займаўся гэтым? Хочу спытаць, хто гэтым займаўся. Не, я гэтым не займаўся. Вы ніколі не звярталі на это ўвагу, вы яе заўсёды хвалілі? Я яе вельмі рэдка хваліў, каюся, але на знешнасць я ніколі не звяртаў увагі на ейную знешнасць. Нет. Яна была складаным дзіцём у падлеткавым узросце? Яна была складаная ў тым сэнсе, што не зусім падлеткавым, а перад падлеткавым, што яна кепска вельмі вучылася ў гімназіі 23-й. А паколькі у нас такая сістэма адукацыі досыць спецыфічная, то ўсё роўна ёй ставілі 7, напрыклад, па матэматыцы, якую яна проста зусім не ведала. Калі паступіла ў ліцэй Коласаўскі, там яна выраўнялася, як не дзіўна. Вось. А так было вельмі складана, тому што яна не вучылася, не хацела, не было матывацыі ніякай, ўсё не падабалася. І ўсе настаўнікі былі вельмі кепскія, не ведаю. Ну, прынамсі, калі яна сказала, што яна пераводзіцца ў ліцэй, там некім хадзіла абхадным лістом ці з чым, і прыйшла да матэматыка, які выкладаў, ён сказаў: «Ой, девочка, і правільна». Адэля, зноў цытата. «Бацькі перажывалі за маю будучыню, таму маглі і пакараць, і пабіць, калі заслугоўвала. Чым можна заслужыць?
каб бацькі пабілі. Ну, насамрэч, это не смешна, Ну, Леон. я не біў Адэлі ніколі. Ну, Хто ж яе біў, калі яна так кажа ў інтэрв'ю? Бачыце, за ўсё даводзіцца расплачвацца. ну, мама могла там, конечно, пад гарачую. Але ну, у цэлым, это метад выхавання на ваш Не, это рэдкасць была. Ну, як, ну, Адэля таксама, она правакуе вас, вы чытаеце. І, ну, это ж было зусім там, я не ведаю, нават не раз на месяц. Калі... Ну, у нас таксама было такое, што раптам, як у Савецкім Саюзе пачынаецца кампанія, раптам праверка хатняго задання. То есть 6 месяцаў не было ніякіх праверак, а тут раптам, ну, пакажы, што это там... Ну, а тады ўжо і рэакцыя адпаведна. Хочу спытаць у вас пра Ганну. Яна 2 гады таму памерла Ганна Вольская. Ну, ўжо амаль 3. Амаль 3. Не толькі ваша жонка, але і знакавы чалавек для беларускай культуры. У яе была анкалогія, страшная хвароба, ад якой, на жаль, памірае ўсё больш і больш людзей. І яе блізкія сябры казалі пра тое, што яна прыняла рашэнне не лячыцца, ну, так бы мовіць, традыцыйнымі метадамі хіміятэрапіі, увесь гэты курс. Вы спрабавалі нейкім чынам на яе паўплываць і змяніць гэта рашэнне? Ну, па-першае, не было дыягназа таксама афіцыйнага, паколькі яна не звярталася да афіцыйнай медыцыны. Былі толькі нейкія такія здагадкі, што хутчэй за ўсё гэта. Яна звярталася ў цэнтр нетрадыцыйнай медыцыны. Яе там арыентавалі па-рознаму. Таксама сказалі, што наўрад ці гэта анкалогія. Яна, наколькі я разумею, падазравала, што гэта ўсё вельмі сур'ёзна, але лічыла за лепшае гэтым не вельмі пераймацца. Наколькі я разумею, лекавалася тымі нетрадыцыйнымі метадамі. Безумоўна, я час ад часу казаў, што, можа быць, усё ж такі трэба. Но она была абсалютна... Ну, і трэба проста ведаць, што яна мэтанакіравана праводзіла гэтую палітыку ўсё жыццё. Што афіцыйная медыцына можа быць прыцягнута толькі ў выпадку, калі ў цябе, напрыклад, пералом, ці ангіна пераходзіць у стадыю абсцэсу, напрыклад, ці як называецца? Запаленне? Ну, калі там ужо трэба скальпелем рэзаць. Угу. Быў такі выпадак. Вось тады. А калі вось такія рэчы, то лепей не звяртацца, таму што гэта, ну, шмат вельмі літаратуры такой ёсць нетрадыцыйнай пра традыцыйную медыцыну, асабліва якая займаецца анкалогіяй. У нас толькі дзяржаўная медыцына займаецца анкалогіяй. Нема ніякіх альтэрнатыўных, як у Швейцарыі там, ці ў Італіі дзе-небудзь. У Італіі то мала, у Швейцарыі там... У Ізраілі, пэўна. У Ізраілі і свая нармальная. Вось, таму да гэтага рэзка адмоўнае стаўленне. І нават штосьці ўплываць так па-сур'ёзнаму, можна было проста, ну, а можа быць усё ж такі, на што гэта выключна. Бо гэта проста машына смерці, ўсё адно і тое ж. Это хіміятэрапія, якая забівае і здаровае, і як бы забівае імунітэт, в арганізме не застаецца ні на што сілаў, і вынік аднолькавы заўсёды. Ты як бы як застаешся уже не чалавекам, а нейкай гародніны і паступова згасаеш. Вы таксама традыцыйную медыцыну не прымаеце? Часткова так. Ну, не так, каб ужо там зусім як Ганна. Ну, часткова не прымаю. Яна больш практычны чалавек была, так? Ну так. Ну, таксама, калі паглядзець там па вялікім рахунку, такі практычны. Ну, на пачатку асабліва, каб накіраваць, бо я быў настолькі непрактычны, што я лічыў, што не трэба грошы браць за канцэрты, навошта. І так жа класна. Вот ты іграеш, это твоя справа, пішаш песні, людзям падабаецца. Да якога года вы так лічылі? Ой, доўга я так лічыў. Ёй давялося шмат вельмі намаганняў прыкласці, каб пераламіць это маё стаўленне да гэтага. Бо яшчэ калі мы пачыналі рабіць «Святы вечар 2000», я тады казаў прадюсер, а мне можна не плаціць. На што яна казала, мы разам сидзелі на сустрэчы, што ты такое гаворыш? А і так нармальна, класна, зробім праект, перастань. Я так, ну ладно. Тады плаціць. Угаварылі.
Вы можете рассказать про Яну? Вы хаваеце гэта, вы раней не каментавалі. Я не знайшла ніводнай згадкі, як вы пазнаёміліся, як у вашым жыцці з'явілася каханне? Ну, познакомились в интернете. У інтэрнэце, што вы маеце на ўвазе, у Тіндары? Где? Ну, у інтэрнэце ёсць там адмысловыя сайты знаёмстваў, там, што Какие сайты знакомства, про что вы говорите? Не, у Вайбере выпадково, неяк так. Я просто ездил, у меня был вельми тяжкий период, долгий час, и ну, это тяжко зразумець, трэба прайсці. Я нават не буду про это распавядаць, но это вельми такая тяжкая ситуация. І я ездзіў да нетрадыцыйнага лекара, каб ён крышачку мне там папрацаваў са мной. Такі цікавы лекар, ну не істотна. Вось. І мы спісаліся в інтэрнэце, і Яна хварэла на такую нейкую дзіўнаватую хваробу, невядома ад чаго это было, но была страшная слабасць, яна ўжо на той час практычна не выходзіла з дому. Я сказаў, што ёсць такі лекар, і ён хутчэй за ўсё можа дапамагчы. Ну, з этого часу нейкія пачаліся стасункі. Вам было цяжка адважыцца на новыя стасункі? Прайшло не так шмат часу. Ну, значит, прыйшоў час уже. Ну, Мне было цяжка, конечно, адважыцца, но... Ну, все робіцца ў свой час, ведаеце. Бывае цяжка прыняць вельмі тое, што ў жыцця адзін план, а ў цябе іншы. Але неабходна, на мой погляд, я не буду навязваць, але неабходна зразумець і паспрабаваць сабе давесці тое, што у жыцця ёсць такі план і мусіць быць так. І што это шляхі Божыя невытлумачальныя, насамрэч. І што не трэба на гэта крыўдзіцца, хаця вельмі хочацца і розныя крызісы ты праходзіш. Значыць, мусіла быць так, і мусіла быць, гэтая сустрэча таксама мусіла адбыцца. Я не ведаю, вы бачылі ці не, вас за гэта асуджалі? Ясна. За што толькі мяне асуджалі, слухайце. Я быццам бы так ціха сабе сяджу, ні з кім не сваруся, а мяне все асуджаюць. Як вы гэта успрымалі? Я не ведаю, ці асуджалі вас асабіста або толькі ў інтэрнэце? Ці спрабавалі вы адказаць, нешта Не, ну даказаць? што вы, навошта? Конечно, асабіста мне ніхто нічого не пісаў. А блізкія людзі толькі парадаваліся, конечно. Бо я быў досыць уже ў памежным стане. А наколькі вось шмат зайздрасці у творчым тым асяроддзі, якім вы там знаходзіцеся ўсё жыццё? Вы казалі пра тое, што там з Крамбамбуляй нейкі быў перадзел, так, з Юнэш, што пачаліся там прэтэнзіі ў больш традыцыйнага шоу-бізнесу да вас. Вось гэта зайздрасць, наколькі яна ўласцівая беларускай музыцы? Ну, часткова ўласцівая. Ну, калі людзі, ведаеце, калі людзі запатрабаваныя, і калі ў іх ёсць чым займацца, сапраўды, то яны зайздрасці вялікай няма. А калі яны штодня сядзяць, яны вялікія музыкі, яны хутка іграюць на гітары. Тым не меней, ён мусіць сядзець, і там канцэрт з кімсьці нейкі сесійны раз на 2 месяцы, канешне, ён будзе. Ну, альбо просто лабаць у барах. Альбо так, альбо ў кавербэндзе вымушаны іграць. А я ж вялікі музыка, а тут я, ну, а гэты казёл постоянно вылез, нікому дарогі не дае, там, і моладзі не дае дарогу. Да, моладзі. Я такі класны гітарыст, а ён іграць не ўмее, он вылез. Ну, што это такое? Это пераследуе з 88-го году, з фестывалю Новополоцк 88, дзе Мроя взяла лаўрэатства, і потым быў такі... Пасля гэта сабраліся ў кавярні ў этой новополоцкай музыкі, якія таксама прэтэндавалі на нешта. А там было толькі адно лаўрэатства. На той час лаўрэатства это лічылася, што карт-бланш. Ты можаш іграць канцэрты, а нам не давалі, не літавалі тэксты. То есть, ну, не і ўсё. У вас там паганыя тэксты супраць Савецкага Саюза. Накіраваныя, як быццам вы ўжо ў Сыбіры адсядзелі. Такое ўражанне. Цёця стаяла проста сцяной, мурам проста это. Спадарня Грулёва, дзе яна цяпер цікава. Яна стаяла, мы з Давыдовскім цягаліся, штосьці даводзілі. Это полная, абсалютная памылка ім нешта даводзіць. Яны робяць сваю місію. Потым тое ж самае было з гэтым намеснікам міністра культуры, потым з Прылескоўскім.
Ён зрабіў тое, што яму трэба было зрабіць. А мы там проста былі як дэкарацыя. Вось. Ну і мы цягаліся, казалі, а тут гэты Новополацк, ну і нам далі лаўрэацтва, і аўтаматычна мы можам іграць, і аўтаматычна ў нас залітаваныя тэксты. Мы так, ну клас, все добра. А гэтыя музыканты, якія значна лепей за нас ігралі, але тое, што яны ігралі, было зусім пагана. То есть там не было ані песні, ані тэкста, ані музыкі, но яны выдатна ігралі, все класна, супер класна. І у іх было, яны сабраліся і пачалі этому журы упікаць тое, што як это так, яны вон капытамі па струнах іграюць, мы так класна. А адзін так быў такі голос всей этой тусовки. А нам цяпер чего? Кабак назад возвращаться, что ли? Ну, вось яны там сабраліся, яны доўга-доўга этому журы даводзілі, што неправільна, што трэба пераасэнсаваць, не перайначыць гэты выбар, што все неправільна. Вось тады я зразумеў, што ім трэба, чаго на нас все так, я не разумею. Ну, з таго часу вельмі шмат такого ад людзей, якія, можа быць, і маглі б штосьці, ну, я не ведаю. Прысутнічае. То мне пісалі в інтэрнэце, што я там заняў все нішы. Не даеце дарогу маладым. Маладым не даю дарогу. Ці сочыце вы за сучаснай беларускай музыкай? Дачка ваша казала, што слухае рэп-батлы расійскі, ЛСП. Як у вас? Ну, пару трекаў ЛСП я чуў. Каржа. Што скажаце? Нічого. Ёсць удалыя трекі. Напрыклад? Не памятаю. Але ёсць такія, што не рэжуць слых. І ў Каржа, і ў ЛСП. Горы по колено, если держишь шаг. Никаких потерь, просто наступает время разложить эту жизнь по местам. Волны по колено, могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время разложить нашу жизнь по местам. Хочу вам попросить вас, дай мне, ласка, телефон. Треба это ближе поглядеть. Хотела вам поставить одну песню, надзвычай популярную, не ведаю, может быть, вы так само ее... Мокрые кроссы? Да ладно, я словлю. И пускай капает с неба. Иду в мокрых кроссах к тебе, где бы я не был. Для остальных я занят. Звонки без ответа. Дойти к тебе. И пускай капает с неба. Иду в мокрых кроссах к тебе, где бы я не был. Для остальных я занят. Звонки без ответа. Дойти к тебе. Ну, кажыце, як ёсць. Ну, так сабе, шчыра кажучы. Як гэта магло сабраць 13,5 мільёнаў? Ну, малые голосуют, все нормально, им это как бы близко, мокрые кроссы, там. Про что там еще? Ну, вот все, что. Ну, не забудь. Все то, про что там спевается, промовляется, близко. Безумовно, это не на пустым месте, это песня, там адчуваецца такі, зноў жа, сур'ёзны ўплыў таго ж самага Каржа, на мой погляд. Потым гэта прадзюсарскі праект, было, безумоўна, спланавана для гэтых самых людзей маладых. Ну, дык нехай, я не супраць, хай будзе. Калі ёсць папулярныя праекты, то нехай сабе будзе. Мне раней не падабаўся «Ласкавы май» падчас росквіту этого «Ласкавы мая». Цяпер так, ну, нават ностальгічна. І смешны голас такі. Белые розы, беззащитные шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Але «Ласкавы май», ведаеце, там як-то «Белыя розы» до этого часу гучаць. Пытанне, ці «Мокрыя кроссы» будуць гучаць просто? Не будуць, конечно, як «Белыя розы», безумоўна. Бо там ёсць «Мокрыя кроссы», это все ж таки, ну, узкая такая деляночка, узкий стыльчик такие, а «Белые розы» это ж песня. Это песня и для мамы, и для бабули, и для дядули, и для того поколения, и для нового яшчэ. Душа. Душа Савецкага ёсць, і для палякаў нават. А ці могуць сёння беларускія артысты, як вам падаецца, стаць паспяховымі, спяваючы па-беларуску і не паглядаючы ў бок Масквы? Складана вельмі. Пакуль што досвед паказвае, што тут найпаспяховейшыя тыя, хто мае іншыя рынкі збыту. Ну, той жа Корж, ці беларускіх ЛСП, Айова, яны ўсе цэняцца тут,
Так. як толькі іх прызнаюць там. Так, потому что у наших суседзяў не істотна, у каго украінцаў, расейцаў, палякаў сфармаваліся гэтыя сістэмы, гэта шоу-бізнеса сістэма. У нас же гэта на гэта ўплывала дзяржаўная машына сур'ёзна вельмі. Таму што хтосьці там, хутчэй за ўсё, сам Лукашенко ставіцца да гэтага вельмі чамусьці хваравіта да гэтых жанра песні. І яны... Ну, ён жа музыкант. Ну, ён музыкант, ясна, конечно ж. І музыкант, і вакаліст добры. Ну, раней быў. Цяпер я ўжо не ведаю. Цяпер таксама. Ну, я ўжо не ведаю. Ну, раней дакладна быў добры вакаліст і музыкант нармальны. Пайшоў у лес, вытачыў свой там баян з этого. Жду, там как-то была песня, жду, что ты придешь, а быть может нет. Як он таксама хадзіў, там клюшку вытачыў у лесе, таксама і баян пайшоў, настругаў сабе з этого, з мёртвого ёжыка зрабіў мяхі і пайграў, і нормально. З чаго мікрафон можна зрабіць? З пацука мёртвага. З шишак. З шишак таксама. Не будем далёка сыходзіць з лесу. Ну вось, і паколькі дзяржава сур'ёзна ўмяшалася ў гэты працэс, тут все пайшло неяк такім звычайна беларускім эксклюзіўным шляхам. І таму тут ёсць такая вялікая армія гэтых поп-артыстаў ці эстрадных выканаўцаў, якія не папулярныя нідзе, у нас таксама. Але тым не меней існуюць яны. Ездзяць нейкімі там агітацыйнымі ці проста канцэртамі. Там ёсць нават такая ў іх схема, нейкія адсоткі прафсаюзныя. Ну, Саладуха сказаў, што кожны дзень Не, сядзіць на тэлефоне Не, Саладуха — это дырэктарам. выключэнне. Саша — гэта ясна. Гэта самародак, ён сам па сабе, ён незалежны, ён, конечно, клянецца ў любові, но это неабходна. Прошлое не воротится и не поможет слеза. Поцеловать не хочется дочки твоей глаза. Ну, тое, што ён сам гэтым займаецца, тэлефануе дырэктару завода, это безумоўна, так ёсць. Але там ёсць іншая схема, калі дырэктар спявачкі нейкай прыязджае ў Салігорск, напрыклад, і ідзе туды ў прафсаюз і гаворыць, што вось мы прыязджаем з канцэртам, а моя гэтая спявачка, яна, ведаеце, яна на асобым там рахунку, таму што мы ездзілі з канцэртамі за Беларусі, так і гэтак далей. І таму вы мусіце забяспечыць яўку такую ад прафсаюза, 2/4 залі, а тады ўжо у іх плюсы нармальна. Ну, такая схема ёсць. І гэта адна. А незалежныя выканаўцы, яны маюць, не маюць ільготаў, калі ты прыязджаеш, арэнда залі больш, там і ўсё такое. Таму, ну, тут ёсць як бы такія падводныя розныя плыні, праз якія тут невыгодна іграць туры, напрыклад, канцэртовыя, незалежным выканаўцам. Можна, ну, там 30 канцэртаў максімум у адзін год. А Москва можа заспяваць па-беларуску? Ну, Акеан Эльзы ж, да, калісьці былі канцэрты ў Маскве, спявалі па-украінску. Я думаю, што цяпер не тая сітуацыя грамадска-палітычная ў Маскве, каб спяваць па-беларуску. Яны вельмі да іншых моваў суседскіх ставяцца зараз хваравіта. Хай пройдзе пэўны час, Казка, песня казкі украінскай, чулі вы такое? На першае месца паўсюль займае на Яндекс.Мьюзик. Я таксама вельмі... Ну, ўсё роўна украінскія выканаўцы зараз вельмі абмежаваныя ў канцэртах па Расіі, як вы ведаеце. Таму тое, што там вельмі папулярна ў Яндексе, это не адлюстроўвае нейкае рэальнага жыцця. Але ці мы беларускі менавіта праз гэта прабіўся да Урганта? Ну, тое, што ён ж па-расійску там чытае. Якая розніца? Ва ўкраіне комік Зеленскі заявіў, што ідзе ў прэзідэнты. Вакарчук, там все хадзілі чуткі пойдзе, не пойдзе. Вам калісьці прапаноўвалі такую ролю, што вы сказалі? Ну, не маё зусім. Я сказал, что я яшчэ хацеў бы папісаць альбом, пакуль што. Таму што это не спалучальныя рэчы. Немагчыма быць музыкам, дзейсным музыкам і палітыкам. А тады у вас не будзе праблемаў, Лявон, ведаеце, з тым, каб запоўніць свае залі. Прафсаюзы. Не, гэта не сур'ёзна. Але вы не выключаеце такую магчымасць, што катэгарычна ніколі палітыка, дзе палітыка. Не хочацца зусім, абсалютна. Ну, але калі радзіма пакліча? Яна ўжо клікала некалькі разоў, но я адказаў не. 2 сакавіка канцэрт у Прайм-холе. Скажам нашым гледачам, што квіткі можна набываць праз афіша ННБай, і іх трэба хутчэй набываць. Я ўчора паглядзела, квіткоў ўсё менш і менш. Ну так, пайшоў нейкі рух.
Так што На шчасце. так, не трэба адкладваць на апошні момант, трэба хутчэй набываць. Як будзе выглядаць праграма, што вы рыхтуеце? Вы кажаце, што рыхтуеце сюрпрызы. Сюрпрызаў не будзе. Не, ну першая частка, як заўсёды, прэзентацыя новага альбому. Альбом гэта канцэптуальны, і все песні там падпарадкаваны этой канцэпцыі. А што за канцэпцыя, потым даведаецеся. У другой палове будуць 2 папярэднія альбомы з гэтай трылогіі, не ўсе песні, але большасць, і лепшыя з мінулых там гадоў. Так што ніякіх сюрпрызаў. Не, ну сюрпрыз гэта новы альбом і ўсё, што з гэтым звязана. Дзякуй вялікі, Лявон, за размову. Дзякуй, што Дзякуй. вы ёсць. Мы тут все выросли на ваших песнях, и я подумала, что... Які кошмар. Не кошмар, насамрэч, але я подумала, что вельмі круто, что, нягледзячы на все забароны, вы былі і ёсць, пафосна скажу, ну, сапраўдная рок-зорка і легенда. Дзякую. І жыве Беларусь, і жыве Жыве. Вольскі, і все сустрэемся на канцэрце. Дзякуй вялікі. Вам дзякую. У маім сямейным архіве ёсць адзін партрэт, дарэчы, калі мне 5 год, я сяджу ў парку Горкага, мне ў твар свеціць сонца. І там такі прафесійны мастак. Там прафесійны, канечне, мастак, які маляваў нейкімі крэйдачкамі, як мне туды падалося. Пастэль, значит. І карацей, гэта любімы партрэт у маёй сям'і, таму што кожны раз да нас прыходзяць госці і пытаюць, а хто гэта? Так, не могуць пазнаць? Ніхто не можа мяне пазнаць, я сама сябе не магу пазнаць на тым партрэце. Сур'ёзна? Та-да-да-дам! Не выдзіраецца. Вау, як можна так хутка намаляваць? А там была ўжо загатоўка. О, круто! Вы павінны это ўбачыць, дзякуй вялікі. Гэта лепш, чым той мастак з парку Горкага. Ён мяне маляваў хвілін 40.